Каб пераадолець жыццёвыя цяжкасці, патрабуецца не толькі вера ў сябе, але і падтрымка блізкіх. Асабліва гэта актуальна для тых, хто штодня змагаецца з сур'ёзнымі захворваннямі. Гомельскія медыкі правялі дабрачынную акцыю для маленькіх пацыентаў гематалагічнага аддзялення РНПЦ. У такі няпросты момант жыцця для дзяцей важны кожны светлы прамень дабра. І сёння ім стаў сюрпрыз, арганізаваны сумеснымі намаганнямі абкама прафсаюза работнікаў аховы здароўя і гомельскай станцыі хуткай дапамогі. Для пацыентаў аддзялення падрыхтавалі забаўляльную праграму, падчас якой прагучалі песні пад гітару. Супрацоўнік станцыі хуткай дапамогі Аляксандр Хвясюк прадэманстраваў сілавыя трукі. Дзеці, не адрываючыся, глядзелі, як у руках атлета металічныя цвікі гнуцца нібы метны дрот. Напрыканцы сустрэчы юныя гледачы атрымалі салодкія падарункі. Это аддзяленне адно з самых, я бы сказаў, сур'ёзных аддзяленняў. Дзеці лечацца з сур'ёзнай паталогіяй, паталогіяй крові. І всегда нужна такім маленькім пацыентам даць лішнюю, запасную, необходимую порцию радости и позитива. Хочется, чтобы все дети занимались спортом, были здоровы, сильные, чтобы дало толчок, чтобы дети поняли, как бы, ну, осознали что-то, ну, и шли вперед, несмотря ни на что.